На гэтым тыдні летнее сонце яшчэ крыху парадуе, цяпло вернецца, але ненадолга. Температуру на гэтым тыдні будзе вызначаць антыцыклон. У Мінскую вобласці ў асноўным без ападкаў. У начныя часы будзе халаднавата, але ў сярэдзіне тыдня на тэрыторыю нашай краіны пачне паступаць цёплае паветра з паўднёвага захаду Еўропы. Температура ў аўторак у начныя гадзіны ад 7 да 13, днём плюс 18, плюс 23, па поўдні да 25 цяпла. Существенных осадков со вторника по пятницу в области не ожидается. В ночные часы возможен слабый туман. Ветер в основном будет юго-западного, западного направления от слабого до умеренного. Температура воздуха в ночные часы в основном 7-14 градусов, но в низких местах по-прежнему будет прохладнее, плюс 5-6 градусов. Днем температура воздуха со среды по пятницу 22-27 градусов. А вось уже у субботы осень уступить у свои правы. В выходные чакается неустойливое надворье. У Минской области пройдут дожди с заходним порывистым ветром.